Я рада вітаць усіх, хто апынуўся побач у момант, калі наша каманда гатова распачаць чарговую вандроўку. Калі ўзіраешся на краявіды праз вокны кватэры ці аўтамабіля, ты бачыш абмежаваную карцінку, быццам узяты ў рамку пейзаж. Мы ж пазбаўляемся ўсялякіх рамак, мы ў кантакце з наваколлем, з'яўляючыся ягонай часткай, а не простым пасіўным назіральнікам. Таму і выпраўляемся ў новую фальклорную экспедыцыю. Гэтым разам яе парадкавы нумар 669. Далучайцеся і рушым разам наперад у мінулае Віцебскай вобласці. С-под белого камушика водица бежала, воля, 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 люшки, водица бежала, воля, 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 люшки, водица бежала. Там милая бельбялива туго выжимала, воля, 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 люшки, туго выжимала, воля, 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 люшки, туго выжимала, туго выжимала, ты милого ждала, воля, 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 люшки, ты милого ждала, воля, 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 люшки, ты милого ждала. Еди, еди, мой миленький, ты на сивым коню, воля, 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 люшки, ты на сивым коню, воля, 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 люшки, ты на сивым коню. На им шапочка с рожками, головка с кудрами, воля, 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 люшки, головка с кудрами, воля, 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 люшки, головка с кудрами. Под белого камушика водица бежала, воля, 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 люшки, водица бежала, воля, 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 люшки, водица бежала. Што ж, так бы мовіць, ваўка ногі корміць. Таму мы без аніякіх сумневаў праехалі 216 кіламетраў. Дабраліся да горада Барань Аршанскага района. У мясцовым палацы культуры нас сустракае узорны фальклорны калектыў «Шодрыкі», а гэта 17 хлопчыкаў і дзяўчынак ва ўзросце ад 6 да 16 гадоў. Створаны гурт быў у 1992 годзе як спадарожнік народнага ансамбля народнай музыкі і песні «Крынічанька». Яны і складуць нам кампанію адразу пасля візіту ў студыю гуказапісу. Там ужо намагаюцца надаць новую апрацоўку для пачутай хвіліну таму песні саунд-прадзюсар Геннадзь Цыракваш і салісты ансамбля «Бяседа» Юлія Захарова і Валянцін Кірыленка. И снова говорю всем привет. Сегодня у нас новая песенная история, достаточно интересная песня. И ее мы будем записывать сегодня с легендарным коллективом, можно сказать. Здравствуйте. Витаем вас, Геннадий. Рад вас видеть. Поделитесь, пожалуйста, с нашими зрителями вашими впечатлениями от прослушанной оригинальной версии. Па-першае, хочам сказаць вялікі дзякуй за запрашэнне тэлеканалу «Беларусь-3». Нам вельмі прыемна, што мы сёння прыйшлі з Юляй. Так само. І тым больш, што мы гэту песню паслухалі, беларускую народную песню «З-пад белага камушка». Гэту песню ў ансамбле «Бяседа» выконваў першы састаў. Гэта песня з нашага рэпертуару. То, с чего начиналась история ансамбля «Беседа». Юлія Захарова, салістка заслужанага калектыву Рэспублікі Беларусь ансамбля народнай музыкі «Бяседа». Скончыла Беларускі дзяржаўны універсітэт культуры і мастацтва. Выкладчык па пастаноўцы голасу ў Мінскім дзяржаўным каледжы мастацтва. Вечарынка, вечарынка, Потанцуй
потанчить можно волю и не скардиться на долю. Вечеринка, вечеринка, скажет хлопец и девчинка, до суседки заляцаться, быцем с горочки кататься. Лезь, лезь, не лезь, а чапись от меня, гаражись. Запалаю я, покахаю я, теперь у него жонка не семья. Беларускі каляндар мае столькі святаў на прыкметы і абрады. Наш народ багаты. Пачынае каляндар першы месяц, студзень, хоць і снежны, і студзёны, але ж патрэбны людзям. Азначае мыраштво, добрыя каляды і хрышчэнне ў студні ёсць. Гэтым святам рады. А вунь і калядоўшчыкі ідуць, і калядную зорку з сабой нясуць. Песні спяваюць і душу саграваюць. Добрый вечер, щедрый вечер, хай родит жито, пшеница и усякая пашница. Добрый вечер тому, кто в гэтым дому. Добрый вечер, а в гэтым дому сам пан гаспадар. Добрый вечер, зимья гожана, найпрыгожая. Добрый вечер, детки на печи, ядусь калачи. Добрый вечер, добрым людям. А я пачынаю знаёміць вас з мінуўшчынай цяперашняга горада Барань, што літаральна ў 8 кіламетрах ад Воршы. Яшчэ на пачатку 16 стагоддзя паселішча на рацэ Адроў было вядомае як сяло Барань. У 1518-м ім кіраваў ваенны і дзяржаўны дзеяч Вялікага княства літоўскага Канстанцін Астрожскі. А 30 кастрычніка 1598 года у прывілеі гетмана ВКЛ Крыштофа Радзівіла паведамляецца аб заснаванні мястэчка Барань. Ужо тады Барань мела гарадскія вуліцы з назвамі Млын, рынак і знакаміты баранскі кульны двор, дзе першы час працавала 14 чалавек. Кульня пастаўляла кулі і ядры ў Копыскі і Біржанскі замкі. Мяркуецца, што назву сваю горад займеў яшчэ ў паганскія часы. Лічыцца, што на гэтым месцы багам у ахвяру прыносілі баранаў, просячы ўзамен абярэгу для сваіх хатаў ды паселішчаў. А поглядите, якая з нами коза прийшла. А коза не простая, а ураджайная. І зараз ми з ёй у гульню погуляем. Пайшла коза ды па ельнічку, запросила ўсіх на бяседачку. Кого?
Зараз голова догоняє хвост. Стоп! Повернулись. И теперь хвост догоняє голову. Стоп! Хай дом ваш буде полной чашей. Здоров'я жадаєм і поспіхів важних. Життя хай буде ваше не горьким. Хай світить вам ярко. Колядная зорка! Ненадолго припыняем свое гостевание ў баране, вяртаемся ў Мінск. Шчодрыкі з перыяду ад 20 по 25 год узялі ўдзел у больш як 100 мерапрыемствах самага рознага маштабу, ад гарадскіх да нацыянальных. А ніводнае свята, масленка, каляды, купальня, дзень дамавога, Ефрэмаў дзень, не абыходзіцца без іх удзелу. Ну а нам не абысціся без таго, каб аддаць належнае творцам у студыі гуказапісу. Калі ласка, да Геннадзя Сыракваша і Юліі Захаровой и Валентина Кириленки. Отлично, хорошо. Можно немножечко чуть добавить кантиленности, чуть-чуть как бы залигование спеть. Еде, мои миленькие, ды на сивым коню, воля-ля, люшки, ды на сивым коню, воля-ля, люшки, ды на сивым коню. По-моему, все отлично у нас получается. Нам очень нравится. Кстати, как вам песня в исполнении нашего детского коллектива? Здорово, какие детки молодцы, как они продолжают наши традиции, исполняют белорусские народные песни. Ведь белорусская народная песня – это живой мост между нашими поколениями, да? Вялікі дзякуй вашай цудоўнай праграме за тое, што вы захоўваеце традыцыі беларускай культуры, беларускага фальклору. І дзякуючы вашай праграме песні беларускія народныя будуць жыць доўга-доўга. Кстати, откуда коллектив «Беседа» берет песни в свой репертуар? Песни мы берем со своих мясцін, адкуль мы приехали, из Гомельской области. Вельмі много песень принесла ў калектыў Святлана Суседчык, Якова Науменка, яшчэ першы склад ансамбля «Беседа». І мы працягваем гэтыя традыцыі. Робіць апрацоўкі беларускіх народных песень, народны артыст, кампазітар Леонид Захлеўны, мастацкі кіраўнік нашага цудоўнага калектыву. Валентин Кириленко, солист заслуженного коллектива Республики Беларусь, ансамбля народной музыки «Беседа». Уладальник медаля Франциска Скарыны, уладальник нагрудного знака Министерства культуры за уклад у развіццё культуры Беларуси. Перагорнем календар. Погляди, господар, зима-зимушка пройшла, а весна надышла. Уж як мы тебе, зима, проводжаем, ну а масленку с блинами сустракаем. А казали масленка 7 недель. 7 недель, ажно ўсяго один день. Один день, одна неделька, тая коротенька, масленица, колзуха, а надежишь ты до духа. Православный народ, разыдися у боки, до вас у гости иде. Медведь лежабока, как медведя не зловать, треба з ім у гульню згулять. У медведя во бору рыбы, ягоды беру, а медведь не спит, ты на нас глядишь. У медведя во бору рыбы, ягоды беру, а медведь не спит, ты на нас глядишь. Сустракаем масленку блинами. Проводжаем масленку сухарами. Ты бывай
ляці певнік праз раку, кричи певнік кукареку. Масленка, вараціся, хоч яшчэ дзянёк працягніся. Прыйшла Масленка на 7 дзянькоў, заставайся, Масленка, 7 гадоў! Працягваем гартаць старонкі летапісу горада Барань Аршанскага района. Захавалася такая легенда. Паводле яе князь Крыштоф Радзівіл, што заклаў у 1598 годзе ў адпаведнасці з хронікамі мястэчка Барань, аб'язджаў свае ўладанні і сустрэў пастуха з вялікай чарадой авечак. Іншая версія сведчыць, што назва ўзнікла ад слова «бараніць». Згодна з ёй, тутэйшыя жыхары былі моцныя духам і ашчадна бераглі сваю радзіму. Маюцца меркаванні, што назва магла пайсці ад слова «баранаваць», бо жыхары мясцовыя рупліва апрацоўвалі свае землі. Толькі Масленка прапела, раптам снег кудысьці знік. Адшумелі завірухі, наступае сакавік. Саракі надышлі, птушкі прыляцелі. Мы вясну гукаем, свята азначаем. Жавороночки, приляците, весну красную принесите. Весну красную, теплая летика, ясно сонненько. Нам зима-то надокучила, лето теплое, зима студеная. Жавороночки, прилетите, весну красную принесите. Благослови, маці, весну гукаці, теплое летіка дожидаці. Зиму замыкаю, весну размыкаю. Разрываю путы зимовые, каб вясна хутчэй прыйшла. Зиму замыкаю, вясну размыкаю. Запрашаю усіх у карагод. Стало ясно сонненько, припекать, земельку холодную согревать. А ты ясно сонненько посвяти, хлеба земля матухна уроди. А вось і Сонейка устала, дык мы з ім і погуляем. Сонненько, солнце, выгляни в оконце, там твои детки смакуют цукерки, а тебе не дают, а всем деткам раздают. Раз, два, не воронь, а беги, як огонь. Падыходь да мяне і атрымай цукерку. Сонненько, солнце, выгляни в оконце, там твои детки смакуют цукерки, а тебе не дают, а всем деткам раздают. Раз, два, не воронь, а беги, як огонь.
І зноўку бярем перапынак, вяртаемся з барані ў Мінск. Што яшчэ можна распавесці пра удзельнікаў узорнага фальклорнага ансамбля «Шодрыкі»? А тое, што за іх плячыма удзел і ўзнагароды ў розных фестывалях і конкурсах. Кшталту «Берагіня», «Баранскія музыкі», ва ўрачыстай цырымоніі адкрыцця «Орша – культурная сталіца Беларусі», рэспубліканскім семінары стажыроўцы работнікаў культуры. А вось якімі дасягненнямі могуць пахваліцца нашыя героі ў студыі гуказапісу, зараз і даведаемся. Завітаем да саунд-прадюсера Геннадзя Сыракваша і салістаў ансамбля «Бяседа» Юліі Захаравай і Валянціна Кирыленкі. Модуляция, хорошо. Да, движение. Головка с кудрами, головка с кудрами. А как вам работается в таком популярном у народа коллективе? Это большая честь в первую очередь и большая ответственность работать в таком известном коллективе с большой историей. Вы ведаете, профессионализм на первом плане. А скажите, вот у нас тут вопрос возник. А вообще зритель приносит вам какие-то дары в знак благодарности за ваше творчество? Розные моменты бывают, вы ведаете. Открывайте наши собойки. Асабліва, калі гасцінна на кірмашы прыязджаем увосень. Гэта ж восеньскія святы, дажынкі. Дары. Дары природы, да. Может быть, нескромный вопрос. На себя никто не тянет одеяло? Вы ведаеце, тую коўдру, про якую вы кажаце, недзе схавалі, што мы не можам яе знайсці. Я уже 27-й год шукаю, не могу яе знайсці. Дзейна. Ад вясны да лета добра працавалі. Шмат цудоўных святаў у календары адзначалі. Неўзабаве лета, жаркая пора. На Івана, на Купала, усіх паклікала. Ой, месяцу, месяцу, да ўзыдзі ранюсенька, засвяці яснюсенька, завядзі купаленку, дзевачкі спяваць будуць, месяцаў схваляць будуць. Ой, пойдзем, сястрыцы, пад ясную зарысу, ноч малая ды купальская. Пойдем, пойдем лугам, лугам зелененьким, а у лузе цветут цветочки, там девчаты водят станочки. Много песен спета про щедрое лето, толькі ганочка не спявае, буйных травах кветкі збірае. Кветки забирае, у вянок уплятае, покатись вяночек, дворочек, где живе мой милый дружочек. Хай он знает, знает, кто яго чакае, хай вечерней розной порою луг зеленый прийде за мною.
Мы па-ранейшаму ў баране прыгарадзе Воршы. Менавіта пра гэты раённы цэнтр захавалася такая легенда. Некалі на тутэйшых землях стаяў замак, жыў ім малады князь. Усё было добра, але аднаго разу знайшлі ў раўчаку яго дружыннікі памерлага чалавека. Глянуў пан і прызнаў свайго некалі ўзятага ў палон бацьку. Ад гэтага часу і пачаў лютаваць. Нават невінаватых забіваў да смерці. Так здарылася і з маладым ваяром, што стаяў на варце. Загадаў князь секчы яго бізунамі, а пасля і старога ваяводу, які вырашыў заступіцца за юнака. Ачунялі яны ў чужой хаце, не даравалі князю, сабраліся з сынамі гаспадара і накіраваліся да замка. Доўга біліся з дружынай. Урэшце нанёс ваявода князю страшэнны удар. Той пахіснуўся і гопнуўся долу. Стары знямогла мовіў: «Гэта табе, ваўкалача, за тых, каго ты са свету звёў. Кіньце яго, хлопцы, ў рачулку, хай самы аб'ядаюць, каб кроў твая іржою стала». Ад той падзеі рачулку сталі іржыцай, іршыцай называць. Ну а пазней паселішча сваё жыхары сталі называць ржою ці ршою. Ну а праз нейкі час ужо стала Ворша. Купалінка, купалінка, карагод завадзі, і дзяўчат прыгажунь, у гульню запрасім. Станем усе па парах, а я гульню распачну, ды пары сабяру. Ну, дзяўчаты прыгажуні, час настаў паваражыць. Пойдзем разам да ракі, і дзяўчаты, і юнакі. А вы, детки, не ходите, каля хаты посядите, каб ніхто не напалохаў, каб ніхто не напужаў. Вось паслухайце вы казку «Бусел і паляўнічы». Жыў-быў на свеце бусел. Аднойчы з'явіліся ў яго маленькія бусляняты. Бусел іх паіў, карміў, вучыў лятаць. Аднаго разу прыйшоў да яго паляўнічы і кажа: «Бусел, я цябе застрэлю і з'ем. Не еш мяне, пан паляўнічы, бо ў мяне дзеткі маленькія, хто іх будзе глядзець? Тады я дзетак тваіх заберу». «Ой, ну не забирай, яны ж яшчэ такія маленькія, што з іх проку?» «Ладно, няхай яшчэ гадуюцца, я прыйду ў наступным годзе». Пагадзіўся паляўнічы і пайшоў сабе. За лета бусляняты падраслі, вывучыліся лятаць і адляцелі ў вырай. А вясной зноў вярнуўся бусел у родныя мясціны. Зноў вывеў буслянят і зноў прыйшоў да яго паляўнічы і кажа: «Бусел, я цябе з'ем. Не еш мяне, пан паляўнічы, бо ў мяне дзеткі малыя, хто іх будзе гадаваць? Тады я дзетак тваіх заберу». «Ой, не забірай, яны ж яшчэ такія маленькія, што з іх проку?» «Ладно, няхай гадуюцца. Я прыйду ў наступным годзе». Пагадзіўся паляўнічы і пайшоў сабе. Надышла восень, неўзабаве прайшла і зіма. А вясной зноў вярнуўся бусел у родныя мясціны. Зноў вывеў буслянят, і ў гэтым годзе ўсё паўтарылася. Прыйшоў паляўнічы да бусла і ні з чым застаўся. Всё хадзіў, хадзіў, так нічога і не выхадзіў. І ніяк не мог разумець, чаму гэтыя бусляняты так доўга раслі. І зусім перастаў хадзіць да бусла. І добра яму жывецца і без бусла, і яго буслянят. А бусел жыве сабе, ды гора не ведае. Штогод выводзе буслянят, ды гадуе іх. Вось і казачкі канец, а хто слухаў, маладзец. Ну, ці спадабалася? Спадабалася! А можа яшчэ
кто-нибудь нам что-то расскажет. А я хочу вам рассказать потешки, потехи деткам на утехи. Горкой, горкой, горочкой, ішов малий Ягорочка, волков не боялся, страхов не пужался. Выразал Ягорочка дудочку, свистелочку, и свистал я птушечкой, птушечкой, пяюшечкой. Горкой, горкой, горочкой, и шел малый Ягорочка. Играл я на дудцы, сидячи на буцы, тулю, тулю, тулю-лю, тулю, тулю, тулю-лю. Играя моя дудка, пяе веселушка, тулю, тулю, тулю-лю, тулю, тулю, тулю-лю. Як заиграя дудка, прибег скакать Юрка. Тулю, тулю, тулю-лю, тулю, тулю, тулю-лю. А за Юркой Танька, а за Танькой Янка. Тулю, тулю, тулю-лю, тулю, тулю, тулю-лю. Лето зяє, землю греє, буде добрий урожай. На полях усё поспело, разом с песнями збирай. Ой, вы гости мои, гости, гости, любые мои, гости мои, любые мои. Ой, шаму же вы сядите, хлеба соли не ядите, гости мои, любые мои. Ти мой хлеб не соленый, ти я сам не веселый, гости мои, любые мои. А я хлеб надкушу, а я вас развеселю, гости мои, любые мои. А я вас развеселю, дудариков я найму, гости мои, любые мои. Дударики будут играть, а мы будем танцевать, гости мои, любые мои. Гей! Осень пробяжить не смело, знов зима придзе ў двары. Усе свята адгрымелі, усе прыкметы адышлі. Год завершен, гаспадар, закрываем календар. Ну, я считаю, что атмосферу нашей песни нам удается передать отлично, ну, на 120%. Нам очень все понравилось. Спасибо вам огромное, Геннадий, за то, что вы смогли найти идеальный баланс между душой белорусской народной песни и какими-то уже современными, да, уже тенденциями в музыкальной аранжировке. Дзякуючы вам, Геннадий, беларуская народная песня будзе гучаць і прадаўжаць сваё жыццё.
Вось і застаецца ў мінулым працэс надання новага гучання народнай песні і наша пазнавальная вандроўка ў Барань Аршанскага раёна. Цяпер будзем слухаць з-пад белага камушыка ад салістаў ансамбля бяседа Юліі Захаравай і Валянціна Кірыленкі. Я ж прызначаю новае спатканне праз тыдзень. Праедземся па нашай цудоўнай краіне ў пошуках новых знаёмстваў і адкрыццяў. Вы ж не забывайцеся па нумары, што бачыце на сваіх экранах, тэлефануйце ў рэдакцыю, калі менавіта вы ці ваш калектыў захаваў самабытную народную фальклорную спадчыну. Станьце героем нашага праекта. І не стамляюся нагадваць, усе апантаныя могуць пацікавіцца абрадамі і песнямі ў першасным варыянце на нашым YouTube-канале вось па гэтым адрасе. Завітвайце, я вас чакаю. Камушика водица бежала, войля, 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 люшки, водица бежала, войля, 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 люшки, водица бежала. Там милая бельбялила, туго выжимала, войля, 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 люшки, туго выжимала, войля, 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 люшки, туго выжимала. Выжимала, ты милого ждала, войля, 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 люшки, ты милого ждала, войля, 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 люшки, ты милого ждала. Еде, еде, мои миленький, ты на сивом коню, войля, войля, ты на сивом коню, войля, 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 люшки, ты на сивом коню. Наем шапочка рожками, головка с кудрами,